Вісла лічыцца самай неўрэгуляванай ракой цэнтральнай і заходняй Еўропы. Рэльефна-берысты характар, частыя паводкі і змены русла. Ва ўсе часы былі праблемы з будовай мастоў і перапраў. Мала які мост праз Віслу ў Варшаве стаяў больш за 20-30 гадоў. Адным з першых больш-менш сталых мастоў праз Віслу ў Варшаве стаў пантонны мост Панінскага, збудаваны ў 70-х гадах 18 стагоддзя. Знаходзіўся ён там, дзе сёння будуюць пешароварны мост з Прагі на Сюрдмесце. У сезон праезд праз гэты мост быў платны. А на зіму пантоны, усталяваныя на пласкадонных ладзях, разбіраліся і сцягваліся на берагі. Для зручнасці пабірання аплаты у 20-х гадах 19 стагоддзя быў збудаваны спецыяльны будынак проста пры ўездзе на мост. Такія водныя касы. Вісла тады была значна шырэйшая, і бераг знаходзіўся прыкладна там, дзе зараз дарога. Што цікава, падчас будовы водных кас была монтаваная ў мур спецыяльная табліца, на якой адзначылі гістарычныя на той момант узроўні паводка. Але зусім хутка, у 44-м годзе, праз 20 год пасля адкрыцця гэтага будынку, рэкорд быў зноў пабіты. Розніца вышыні. Праз 90 год, а пасля будовы моста Панінскага, у Варшаве з'явіўся новы, металёвы, дзейнічаючы круглы год мост Кірбендзя. Ён знаходзіўся прыкладна там, дзе зараз мост Шлёнска-Дамброўскі, паміж Старой Прагай і Старым горадам. А пасля з'яўлення моста Кірбендзя, мост Панінскага на летнія сезоны проста перасталі раскладаць, а будынак водных кас так і застаўся стаяць апошнія больш чым 150 год, выконваючы розныя функцыі. На сённяшні момант там месціцца раённы ЗАГС. А калі хочаце даведвацца больш цікавых фактаў пра Варшаву, Польшчу і падарожжа, падпісвайцеся на мой блог і ставце падабайкі.